Прывітанне, гэта анархія проста і сёння я працягваю адказваць на пытанні аб тым, якім будзе анархісцкі лад будучыні. Што будзе з тымі, хто супраць анархізму ў анархісцкім грамадстве, спытаўся мяне падпісчык. Гэта залежыць ад часу і ад таго, у чым выражаецца гэтая супраць. Асабіста я лічу, што анархісцкае, як і любое іншае грамадства, не можа быць усталявана за адзін дзень. Будзе пераходны перыяд ад некалькіх тыдняў да некалькіх год. І я лічу, што ў гэты пераходны перыяд, як і ў першы час пасля усталявання анархісцкага грамадства, стаўленне да яго актыўных праціўнікаў будзе даволі нецярпімае. Калі чалавек проста супраць, ходзіць са сваімі перакананнямі, нікому не замінае і адасабляецца ад сацыяльных працэсаў, ягонае права. Аднак пасля рэвалюцыі часта бывае інакш. Уявіце сабе сітуацыю. Вы прайшлі праз доўгія гады палітычнай барацьбы. Адбылася рэвалюцыя, у якой хутчэй за ўсё былі ахвяры сярод вашых паплечнікаў. Вы цаной велізарных высілкаў дамагліся, што людзі атрымалі рэальную ўладу і вучацца прымаць рашэнні сумесна. Дапамаглі людзям стварыць структуры самакіравання, якія яшчэ зусім хрупкія, бо людзям усё ў навінку. Зараз вы разам з іншымі вучыцеся кіраваць вытворчасцямі і размяркоўваць рэсурсы на карысць грамадства. Вы ледзь выпусцілі палітвязняў з турмаў і катаў аддалі пад суд. І ў гэтай абстаноўкі нейкія людзі, якія не прымалі аніякага ўдзелу ў пераменах, пачынаюць весці ярасную агітацыю супраць усяго, што вы робіце. Распаўсюджваюць хлусню пра вас і пра вашыя мэты. Бяруць вашыя памылкі і выставляюць іх за вашу пазіцыю. Збіраюцца на плошчы і заклікаюць людзей не падтрымліваць самакіраванне і вярнуць строгую іерархію. Праслаўляюць зрынутых дыктатараў, сабатуюць працу заводаў, інфраструктуры, а тое і заклікаюць іншаземныя войскі да ўварвання. Ну і скажыце, як вы да іх паставіцеся? Вядома, вы захочаце іх спыніць, магчыма, нават сілай. Бо гэтыя людзі – контррэвалюцыя. Іх мэта – вярнуць стары парадак і пакараць тых, хто пасмеў падняць галаву, то бок вас. Іхняя мэта – вярнуць свае прывілеі. Гэтага дапусціць нельга. Рэвалюцыя мусіць абараняць сябе. Вы можаце ўявіць сябе, каб пасля перамогі Майдану, прыкладна ў дні анексіі Крыму, нейкія людзі пачалі размахваць на хрэшцяціку расійскім трыкалорам і раздаваць там георгіеўскія стужкі, калі, умоўна кажучы, яшчэ кроў з брукаванкі не адмылі. Вядома, з такімі ніхто цырымоніцца не будзе. Карацей, тут варта прызнаць адзін парадокс. Рэвалюцыя – гэта сапраўды даволі аўтарытарная рэч. Анархісцкая рэвалюцыя у тым ліку. Яна азначае адабранне рэсурсаў і ўлады ў адных людзей і перадачу іх іншым, не анархістам, вядома, а органам народнага самакіравання. Таму незадаволеныя, вядома, будуць, бо калі ты быў элітай, астаўся простым смертным, канешне, ты будзеш злы. Іншая справа, калі анархісцкі лад ужо усталяваўся і сацыяльныя інстытуты, якія гарантуюць роўнасць і самакіраванне, узмацніліся. Калі няма прамой пагрозы вяртання старога ладу, трэба дапусціць максімальны плюралізм і свабоду меркаванняў і іх выражэння. Людзі, якія жадаюць агітаваць за іншыя палітычныя формы, маюць права гэта рабіць. Калі ж нехта хоча адасобіцца ад анархісцкай камуны і жыць па правілах капіталізма, выплачваць крэдыты, працаваць наёмнай працай, выбіраць сябе кіраўнікоў з ліку багатых, гэта ягонае права. Але пусть тады не разлічвае на тое, што анархісцкія камуны будуць дзяліцца з ім рэсурсамі, тэхналогіямі і ўсім іншым. Для прыкладу узгадаем, як гэтыя пытанні вырашаліся там, дзе самакіраванне перамагала. У Махноўскай рэспубліцы ў 1919 годзе была дазволеная агітацыя ўсіх палітычных партый і рухаў, акрамя белых. У часы гішпанскай рэвалюцыі анарха-сіндыкалісцкія прафсаюзы дамінавалі на агромных тэрыторыях з сотнямі тысяч насельніцтва. Аднак яны таксама дазвалялі свабоду дзеянняў і сацыялістам, і камуністам, а вось франкістам не. Затое на вёсцы была шматукладная эканоміка. Хто хацеў, калектывізаваўся, хто не хацеў, адасабляўся і працаваў самастойна. У сённяшнім сірыйскім Курдыстане, Ражаве, дамінуе PYD – партыя дэмакратычнага адзінства, фактычна філіял працоўнай партыі Курдыстану. Іншыя партыі існуюць, але іхная дзейнасць абмежаваная, бо ідзе вайна. І вядома, якім бы дэмакратычным не было гэтае грамадства, але агітаваць за ідзіл ці за Эрдагана там яўна нікому не дазволяць. Такім чынам, я ўпэўнены, што чым больш цвёрда будзе стаяць на нагах сістэма самакіравання і калектыўнай эканомікі, тым меней ей будуць пагражаць ворагі і контррэвалюцыя. І ў анархісцкім грамадстве, вядома, мы павінны імкнуцца да максімальнага плюралізму ідэй і меркаванняў, нават тых, з якімі мы не згодныя. Бо адсутнасць плюралізму ў ідэях, звычка затыкаць рот іншадумцам, прывядзе да застою і будзе азначаць пагрозу новай дыктатуры,
як это адбылося ў бальшавікоў. А гэтага мы не хочам. Чакаю вашых пытанняў у каментарах. З вами быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.